Ён быў першым выдаўцом газеты «Наша Ніва», а на базе ягонай прыватнай калекцыі утварыўся беларускі музей у Вільні. Сёння мінае 100 год з дня смерці Івана Луцкевіча, грамадскага дзеяча, палітыка, археолага. Іван Луцкевіч адзін з тых волатаў, адраджэння з якога проста бы не было той Беларусі, якую мы хочам бачыць і якая тым не менш адбылася. У Дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы да 11 верасня працягнецца выстава «У народ і край свой толькі веру». Праект упершыню ў гісторыі адлюстроўвае шлях жыцця Івана Луцкевіча, які разам з братам Антонам адыграў знакавую ролю ў станаўленні Беларусі. Браты Луцкевічы прыцягнулі да працы ў нашай ніве Янку Купалу, падтрымлівалі яго творчасць. На выставе ацалелыя рукапісныя зборнікі Купалы, ліставанні з песняром, фотаздымкі і рэчы з архіву Луцкевіча. У рамах праекту асвечаны памятны камень на сядзібе Луцкевічаў у парку Янкі Купалы ў Менску. У Вільні да магілы братоў Луцкевічаў ускладзены кветкі. Летась у Менску з'явіўся памятны камень у гонар братоў Луцкевічаў, заснавальнікаў нацыянальнага руху Беларусі. Казимир Малевич, Уновіс і все такое. Я зрабіў, як бы сказаць, структуру. Потым мастакі, кожны, нас 8, зрабілі свае вобразы. І глядзіце, як яно дапоўнілась. Тут і разныя культуры, тут і беларуская зорка, Венера, тут і ввогуле шматгранная, цивилизационная, культурная такая монограма, назовем я. Абодва з Глыбойшчыны. Яны пазнаёміліся 2 гады таму, а ўжо сёлета здзейснілі супольную мару. Мастак Алесь Пушкін і Венера Азізова, гаспадыня аграсядзібы сястра зямлі, зладзілі свой першы мастацкі пленэр, імя якому «Зорка Венера ўзышла над зямлёю». У аснове працы 8 запрошаных мастакоў прырода, космас і каханне. З акцэнтам, вядома, на вобраз Венеры. Наши знакомые мастаки, мастачки, модель. Это дополнение, многогранность это отношений мужчины и женщины. Это образ нашей женщины. Это вера у нашу женщину. Вот. Але героиня наша пленера, конечно, Венера Азізова. Пленэр сабрал мастакоў з рознаю тэхнікай. Большасць выпускнікі сталічнай глебаўскай вучэльні. Надарыўся і творчы дэбют. Малады драматург Вольга Прусак, адмыслова на запрашэнне Алеся Пушкіна, паспрабавала сябе ў якасці мастачкі. Ёсць цудоўнае месца, дзе можна адпачыць і адчуць зямлю, неба, пазаймацца творчасцю. Вось, ну і гэта цудоўны быў экспірыенс. Пленэр, задума якога знітаваная з паэзіі Максіма Богдановича, не мог абысціся без паэтычнай часткі. За гэтае заданне адказвала віцебская паэтка Людміла Семанёнак. Я, вядома, узяць у рукі пэндзаль ці пастэль не адважылася, але, прыехаўшы сюды, атрымала натхненне ад таго, як працуюць хлопцы і дзяўчаты. І іх карціны, іх творы, яны натхнілі мяне, і я напісала цэлы цыкл вершаў, зноў жа тая тэматыкі космас, каханне, родная зямля. Выніковая выстава пленэру прыпала на нядзелю 18 жніўня. За тыдзень актыўнай працы 8 мастакоў самых розных куткоў краіны агулам напісалі 24 творы. 3 з іх тут жа падарэлі гаспадарам аграсядзібы Венеры Азізавай і Олегу Зізетку, як падзяка за прыём і спрыянне творчасці. Віктор Старавойтаў, Белсад. Памятник Литвин Цви Арье 1886 года захоронения. Гэтыя габрэйскія могілкі ў Бялынічах цяпер не знікнуць з чалавечай памяці. Інфармацыю пра пахаваных цалкам перапісалі. Яе можна знайсці ў інтэрнэце. Паводле габрэйскай традыцыі на магіле пішуць: «Няхай ягоная душа будзе завязаная ў вузел жыцця». Гэтакі называецца праект. Вузел жыцця створаны, каб каталагізаваць на Магілёўшчыне десяткі могілак. Каждый год по несколько человек каким-то образом через наши каталоги находят своих родственников. У евреев не на всех памятниках писали фамилии, писали имя того, кто похоронен, и его отца, обычно так. Дата смерти, дата рождения не обязательно была. Да, это все есть в каталоге. Самае старое пахаванне ў Бялынічах датуецца 1882 годам, але камянёў тут не шмат, усяго 58. Тым часам габрэйскае насельніцтва да вайны складала прыблізна 60-70% жыхароў мястэчка. Камни такие, не сильно обработанные. Я так думаю, что были более богатые захоронения с богатыми, хорошо сделанными надгробиями, там, может быть, даже из мрамора, там, из гранита, которые были хорошо обработаны, скорее всего, их уже использовали для других нужд. Их отсюда просто убрали.
украли. Пра спрэчны стан і нявызначаны статус габрэйскіх могілак у Беларусі усё ведае доктар гістарычных навук, прафесар Тель-Авіўскага універсітэту Леонид Смелавіцкі. Ён нарадзіўся ў Беларусі, але 30 гадоў таму пераехаў у Ізраіль. В начале 30-х годов, когда государство забрало еврейские кладбища, построенные на общинной земле, у евреев просто их конфисковало, оно позаботилось, пообещало о них заботиться. А потом война, Холокост, геноцид, евреев не стало, и никто не стал внимания обращать на кладбище. У Беларусь прафесар прыязджае штогод, даследуе гісторыю беларускіх габрэяў. Леонид Смелавіцкі пісаў пра габрэйскія мястэчкі і рэлігійнае жыццё, а сваю новую кнігу прысвеціць габрэйскім могілкам. На сегодняшний день большинство кладбищ евреев в Беларуси это, вы не поверите, это просто пустырь на городской карте или карте сельсовета. Хотя там лежат до сих пор камни. На белыніцкіх могілках камяні не ляжалі, калі туды прыйшлі ўдзельнікі праекту «Вузел жыцця». Але не пра кожныя могілкі ёсць каму паклапаціцца. Часто приходится слышать, а почему мы, белорусы, вы должны сами, евреи, позаботиться о своей истории. Вы пришли, посмотрели, там, сфотографировали и уехали. Нет, чтобы денег дать. Вот пока такая точка зрения будет существовать, ничего, собственно, и не изменится. На думку прафесара Смелавіцкага, габрэйскія могілкі ў Беларусі трэба паставіць на баланс камунальнай арганізацыі, каб дбаць пра іх належным чынам. А таксама могілкі трэба вывучаць і даследаваць. Праўда, у Беларусі на дзяржаўным узроўні гэтым не займаюцца. Я люблю Беларусь не меньше, чем сами белорусы. И думаю, что все евреи, которые живут сегодня в разных странах мира, но родились здесь, испытывают такое же чувство. Поэтому я думаю, что в обозримом будущем это случится. Хотим мы этого, не хотим мы этого, но, по крайней мере, наши дети это точно сделают. А зрабіць трэба няшмат. Усяго толькі мець павагу да гісторыі сваёй краіны і памятаць пра яе мінулае. Ольга Васильева, Белынічы.